Віншую ўсіх, каму за 30 у нас з'явіўся афіцыйны эмодзі. Эмодзі, які адлюстроўвае не проста эмоцыю, а цэлы стан жыцця. Жыцця дарослага, поўнага абавязкаў і праблемаў. Заўважылі розніцу? Не, я таксама. Нібыта гляджуся ў люстэрка, а гэта ўжо той самы эмодзі, твар з мяшкамі пад вачыма. Дададзены разам з 5186 іншымі новымі сімбалямі у бібліятэку Unicode 16.0 на мінулым тыдні. Сярод іх толькі 8 эмодзі. Яшчэ гэта бурак, дрэва без лісця, рыдлёўка, адбітак пальца, арфа, блямба Нікелодеона з 90-х і сцяг вострава Сарк. Зразумела ж, галоўны герой гэтага набору вось гэты твар. Не гэты. Вось гэты. Ён разам з астатнімі 7 эмодзі пачне з'яўляцца на розных лічбавых прыладах на працягу наступных некалькіх месяцаў. Чакаем з нецярпеннем, хваляваннем і уздымам. А пакуль чакаем, глядзім новы выпуск тэхнавукі на канале Відзік. З вами Віталь Аляхновіч. Прышпільвайце, паляцелі. Карузеля чэка. На мінулым тыдні ў космасе здарылася чарговая гістарычная рэч. З касмічнага карабля ў касмічную пустэчу выйшлі 2 астранаўты. Вы слушна заўважыце: Віталь, каго ты дураш? Гэтыя касманаўты, астранаўты, тайканаўты рэгулярна швэндаюцца па-за сценамі сваіх касмічных станцый часам па 8 гадзін. І вы маеце рацыю, але на ўсялякі выпадак адкладзіце яе падалей. Па-першае, гэтым разам у адкрыты космас выйшлі астранаўты прыватнай кампаніі SpaceX. Зрабілі гэта яны падчас цалкам прыватнай місіі Polaris Dawn, у рамках якой на арбіту паляцелі 4 чалавекі ў касмічным караблі Crew Dragon. У гэтага карабля няма шлюза, ён быў разгерметызаваны цалкам. Астранаўты знаходзіліся ў скафандрах, у якія пампаваўся чысты кісларод. Пры гэтым ціск у скафандрах падтрымліваўся на ўзроўні крыху меншым, чым на вяршыні гары Эверест. Мякка кажучы, умовы не толькі фізічна, але і псіхалагічна даволі складаныя. Каманда моцна рызыкавала, але ні адзін з адабраных для гэтага эксперыменту ўдзельнікаў, пэўна, не быў расчараваны. Па-другое, астранаўты не былі, як бы так сказаць, афіцыйнымі астранаўтамі. Яны не з NASA. Джаред Айзекман, амерыканскі прадпрымальнік, мільярдэр, пілот. Genius, billionaire, playboy, philanthropist. Менавіта ён стаў першым, па сутнасці, цывільным грамадзянінам, які выйшаў у адкрыты космас. Ён жа, дарэчы, і спансіруе ўсю праграму Polaris, рэалізуе маю дзіцячую мару, так бы мовіць. Айзекман мэтанакіравана правёў серыю выпрабаванняў рухомасці скафандра. Ён правяраў рухі рук і цела, магчымасці карыстацца інструментамі. Па-трэцяе, вышыні. Карабель Crew Dragon, на якім знаходзіліся 4 чалавекі, спачатку падняўся на вышыню 1400 кіламетраў над зямлёю. Вы здзівіцеся, але чалавек даўно не быў так далёка ад дому. Далей адляталі толькі астранаўты Апалонаў, але ж і было гэта ў часы скарэння месяца, 50 гадоў таму. У нашыя часы далей ляталі толькі манекены, адзін на чырвонай Тэсле Ілона Маска ўжо дзесьці ў 250 мільёнах кіламетраў ад зямлі. Рэкордна вялікая вышыня дазволіла экіпажу і SpaceX назіраць, як уздзеянне павышанага ўзроўню радыяцыі ўплывае на сістэмы карабля Dragon і здароўе касманаўтаў. Сабраныя даныя дапамогуць падрыхтавацца да будучых місій, якія адправяць людзей назад на месяц і Марс. На Марс наперад, на месяц назад. Па-чацвёртае, астранаўты Polaris Dawn зрабілі свой унёсак у новы рэкорд па колькасці людзей на калязямной арбіце адначасова. Разам з 4 членамі экіпажа Polaris Dawn, 3 членамі экіпажа на борце нядаўна запушчанага расійскага карабля «Саюз», 3 тайкунаўтамі на кітайскай касмічнай станцыі і 9 астранаўтамі і касманаўтамі на міжнароднай касмічнай станцыі за межамі планеты афіцыйна агулам было 19 чалавек. Даволі шчыльна, як для калязямной арбіты. Па-пятае, Айзекман, Паціт, Джиліс і Менан, 4 экіпажу Polaris Dawn, стала першымі 4 людзьмі, якія трапілі пад уздзеянне вакууму ў космасе адначасова. На 3-й дзень місіі карабль Dragon быў разгерметызаваны ў рамках падрыхтоўкі да першага ў свеце камерцыйнага выхаду ў адкрыты космас. Айзекман і Джиліс па чарзе часткова выходзілі з верхняга люка капсулы, каб праверыць новы скафандр SpaceX.
Па-шостае, у свой апошні поўны дзень на арбіце экіпаж Polaris Dawn пратэставаў спадарожнікавую інтэрнэт-сетку Starlink той же кампаніі SpaceX. Тэст быў незвычайны. Упершыню ў космосе гучала скрыпка. Астранаўт Сара Джиліс зайграла тэму «Рэй» з фільма «Зорныя войны. Абуджэнне сілы». Пасля перадачы на зямлю сола Джиліс было зміксавана з запісамі аркестравых выступленняў з розных куткоў свету: Венесуэлы, Бразіліі, Уганды, Швецыі. Для атрымання кампазіцыі «Harmony of Resilience» — гармонія чагосьці там. Калі ў космосе можна граць на скрыпцы, ці значыць гэта, што наступным разам Ілон Маск зладзіць там караоке-вечарыну? На такое суседства будзе цяжка паскардзіцца. Па-сёмае, гэта, пэўна, таксама трэба адзначыць, астранаўты Polaris Dawn былі першымі, хто перакусіў чыпсамі Doritos у космосе. Гэта былі нейкія спецыяльныя чыпсы, бяспечныя для бязважкасці, са зведзенымі да мінімуму шансамі раскрашыцца і забруціць капсулу карабля. Як вядома, чыпсы без піва грошы на ветер, але і ветру ў космосе, апроч сонечнага, няма, і ад піва там асалоду не атрымаеш праз прыроду газаванага напою. Місія Polaris Dawn завяршылася яшчэ адным запісам у падручніках гісторыі. Прызямленне каля ўзбярэжжа Драй-Тартугас, штат Фларыда, было самым паўднёвым прыводкам у Мексіканскі заліў, які здзейсніў касмічны карабель з экіпажам. 5-дзённая місія Polaris Dawn была самым амбіцыйным прыватным касмічным палётам у гісторыі і скончылася татальным поспехам. Гэта быў першы з 3 запланаваных пілатуемых палётаў у космас па праграме Polaris. Праграму гэтую, як я ўжо пэўна сказаў, фундуе сам Джаред Айзекман. Ён таксама ўдзельнічаў ва ўсіх палётах. 2 палёты пройдуць, адзін ужо прайшоў на караблі Crew Dragon, а фінальны на ракеце-носьбіце Starship, той жа SpaceX. Для яе ён стане таксама першым пілатуемым палётам. Перапынак на падзяку ўсім гэтым людзям, якія не толькі праглядам падтрымліваюць маю працу, у тым ліку магнатам Мова.хау, Дмітрую Судніку, Хіміку 94. Асаблівая падзяка мецэнатам Георгію Пугачову і Віталю Карыпанаву. Падтрымлівайце беларускае, пакуль не стала позна. Гэта для нас важна. У мінулай тэхнавуцы я расказваў пра астранаўтаў, што прыляцелі на МКС на караблі Starliner вытворчасці амерыканскай Boeing і нечакана заграслі ў космосе на доўгія месяцы. Добрая навіна ў тым, што гэты карабель бяспечна адстыкаваўся ад МКС і ніяк не пашкодзіў станцыю. Звычайна капітан карабля пакідае яго апошнім, а ў гэтым выпадку астранаўт Буч Уілмер назіраў, як ягоны карабель яго пакідае. Адзін рухавік на Старлайнеры, які адрозніваецца па канструкцыі ад рухавікоў, якія раней мелі праблемы, выйшаў з ладу на зваротным шляху. Даследаванне гэтай праблемы гэта тое, што інжынеры Boeing і NASA дададуць у свой велічэзны спіс спраў перад наступным палётам Starliner разам з ранейшымі праблемамі перагрэву рухавікоў і ўцечкі гелія. Працытую вам Уілмера. Гэта вельмі рызыкоўная справа і не заўсёды ўсё атрымліваецца так, як вы хочаце. Кожны выпрабавальны палёт, асабліва першы палёт касмічнага карабля або самалёта, выяўляе праблемы. 90% нашага навучання гэта падрыхтоўка да нечаканага, і часам рэальнае нечаканае выходзіць за рамкі таго, што вы думалі можа адбыцца. Старлайнер прызямліўся ў Нью-Мексіка. Канец гэтага выпрабавальнага палёту быў паспяховы, але яго вынікі агулам несуцяшальныя. Гэта не першы выпадак, калі касманаўт застаецца ў космосе значна даўжэй, чым планавалася першапачаткова. У мінулым годзе Фрэнк Рубіо замест 6 месяцаў правёў на МКС год. На расійскім касмічным караблі «Саюз», які павінен быў даставіць яго дадому, адбылася ўцечка астуджальнай вадкасці, і Рубіо давялося чакаць наступнага рэйсу. Халера, гэта як заказаць адпачынак на тыдзень, але раптам вырашыць застацца на паўгады толькі без мора, сонца і безлімітнага шведскага стола. Але ў прытульнай кавалерцы на пару дзесяткаў квадратаў, без магчымасці выйсці на вуліцу.
12 верасня у 34 раз раздавалі шнобелеўскія прэміі. Гэта амаль як знакамітыя нобелеўскія, але для смешных даследаванняў і без грашовай узнагароды. Не, насамрэч грошы ўсё ж такі выдалі. Кожны пераможца атрымаў купюру наміналам 10 трыльёнаў зімбабвійскіх долараў. Ну-ка, шляпу сними, это же целый доллар! Афіцыйны прынцып мерапрыемства гучыць так: за дасягненні, якія спачатку прымушаюць людзей рассмяяцца, а потым задумацца. Тут ганаруюць даследаванні, якія могуць падацца смешнымі, але яны не пазбаўлены навуковай вартасці. Напрыклад, прэмію міра гэтым разам пасмяротна атрымаў вядомы псіхолог Бярес Скінер, які ў гады другой сусветнай прапаноўваў выкарыстоўваць галубоў як сістэму для навядзення ракет. Птушкі павінны былі размяшчацца ў носавым адсеку перад экранам, які транслюе відарыс з пярэдняй часткі ракеты. Скінер прадэманстраваў, што галубоў можна навучаць дзяўбці ў сілуэт меркаванай цэлі і тым самым кіраваць рухам ракеты. Па выніку ідэя не ўзляцела, але галубы былі гатовыя. І ваенныя, і Скінер ад яе адмовіліся. Сам эксперыментатар назваў ідэю не іначай як вар'яцкай. І ў гэтым ён дакладна меў рацыю. Уявіце толькі сабе, як бы змяніліся нашыя паходы ў парк, калі б галубы выкралі гэтую тэхналогію. Свет быў бы іншым. Прэмію ў галіне тэорыі верагоднасці атрымаў амерыканскі матэматык і фокуснік у мінулым Персі Дыяконіс, які разам з памагатарамі 350 757 разоў падкідваў манеты 46 розных валют і наміналаў. У яго была гіпотэза, што падкінутыя манеты часцей прызямляюцца ўверх тым жа бокам, якім глядзелі ўверх перад кідком. У прынцыпе, гіпотэза пацвердзілася. У 50,8% выпадкаў менавіта так і было. Японскія навукоўцы вылучыліся працай, што вывучала дыханне анусам. У тэорыі у будучыні такі незвычайны паддуў можа дапамагчы пацыентам з дыхальнай недастатковасцю. У тым ліку з ковідам. Тэхналогію ўжо пачалі выпрабоўваць на людзях. Спадзяюся, ад іх атрымалі на гэта згоду. Японцы на гэтую ідэю натрапілі дзякуючы амурскім вьюнам. Гэтыя рыбкі могуць атрымліваць кісларод праз кішэчнік. Гэтую асаблівасць пачалі шукаць у жывёлаў. У выніку эксперыментаў з дапамогай газавай і вадкаснай рэктальных вентыляцый атрымалася павысіць канцэнтрацыю кіслароду ў крыві пацукоў, мышэй і свіней. У апошніх ажно на 15%, а так як чалавек са свінёй у некаторых выпадках падобны на 99%, то я прапанаваў вам рыхтавацца да найлепшага ці найгоршага. Гэта ўжо з якога боку паглядзець. Яшчэ некалькі шнобелеўскіх прэмій выдалі за п'яных чарвякоў, напужаных кароў і мёртвую рыбу, што плыла супраць цячэння. Цікава, што ўзнагароджваць пераможцаў паклікалі шматлікіх нобелеўскіх лаўрэатаў, і тыя нават удзельнічалі ў рознага кшталту жартаўлівых прэзентацыях тых ці іншых даследаванняў. Атрымалася неверагодна цікава і максімальна незвычайна. Цалкам трансляцыю гэтага мерапрыемства можаце паглядзець па спасылцы пад гэтым відэа. Карузеля чека. Тыдзень таму OpenAI прадставіла сваю новую моўную мадэль, якая, як сцвярджаецца, значна палепшылася ў тым, што кампанія называе развагай і магчымасцямі рашэння праблем. Мадэль атрымала назву GPT-O1, дзе GPT расшыфроўваецца як Generative Pre-trained Transformer, а O1 як Oh shit, we're all gonna die again, раз 1-1. OpenAI сцвярджае, што O1 пераўзыходзіць свайго папярэдніка GPT-4o. Па шматлікіх тэстах, уключаючы спартыўнае праграмаванне, матэматыку і навуковае мысленне. Аднак людзі, якія выкарыстоўвалі мадэль, кажуць, што яна яшчэ не пераўзыходзіць GPT-4o па ўсіх паказчыках. Некаторыя карыстальнікі крытыкуюць доўгую затрымку ў атрыманні адказу ад мадэлі, і вось у гэтым нейрамадэль сапраўды стае падобнай да чалавека. Як пачаць новую задачу, не бахнуўшы перад гэтым каўкі хвілін 10-15. OpenAI папярэдзіла, што цуда ад новай мадэлі чакаць не трэба. Яна не робіць усё лепш за папярэднікаў. Гэта першая мадэль, якая умее
разважаць і сапраўды зяе ў сапраўды складаных задачах. Мадэль дае адказ праз шматэтапную апрацоўку, якая адбываецца за кадрам, праз што і чаканне адказу зацягваецца на некаторы час. OpenAI звязвае поспехі O1 з новым падыходам да навучання з падмацаваннем, тым самым Reinforcement Learning, які вучыць мадэль больш часу марнаваць на абдумванне праблем, перш чым адказаць. Новы працэс дазваляе O1 спрабаваць розныя стратэгіі і прызнаваць уласныя памылкі. Чаму я раблю двукосі рукамі і так на гэтым засяроджваю увагу? Бо ў тым ліку у OpenAI, але і не толькі, ёсць праблемкі з антрапамарфізмам мадэляў штучнага інтэлекту і выкарыстаннем такіх тэрмінаў, як мысленне і разважанне. Гэтымі тэрмінамі, характэрнымі для разумнай істоты, яны апісваюць аперацыі сінтэзу і апрацоўкі даных нейрасеткай. Маркетолагі ачалавечваюць камп'ютар. Наш ШИ не апрацоўвае, ён думае. Наш ШИ не трэніруецца на скрадзеных даных, ён натхняецца. Наш ШИ не утрымлівае памылкі ці робіць дзеянні, за якія мы мусім быць адказнымі. Ён робіць маленькія бязвінныя памылкі, як усе навокал. Як тостер, які перажарыў хлеб і такі: «Даруй, бро, дні розныя бываюць, часам штосьці атрымліваецца, часам не. Не здох і нармаз». На пачатку верасня Apple прадэманстравала новыя iPhone 16 і 16 Pro. Яны ні ў якім разе не з'яўляюцца рэвалюцыяй. Дызайн малодшай галіны смартфонаў падобны да мінулагодняга, апроч вертыкальнага размяшчэння камераў на задняй панэлі. Гэта нібыта дапаможа больш эфектыўна рабіць спейшал фота і відэа, якія потым можна праглядаць у шлеме змешанай рэальнасці Vision Pro, пра існаванне якога вы ўсе, пэўна, ўжо і забыліся. З'явілася новая кнопка кіравання камерай, на якую можна націснуць, каб зрабіць фота. Яна сэнсарная, што дазваляе вазюкаць па ёй пальцам і мяняць параметры здымка. Яна умее адрозніваць моц націску. Гэта не адзіная новая кнопка, таксама на малодшай мадэлі з'явілася Action Button. Яна была прадстаўлена ў мінулагодніх мадэлях Pro і можа выкарыстоўвацца для выкліку розных праграмаў ці шорткатаў. Дзякуючы новаму чыпу, малодшы iPhone 16 зможа падтрымліваць розныя фішкі Apple Intelligence, набору генератыўных нейрасетак, якія будуць дадаваць штучна-інтэлектуальную функцыянальнасць у iPhone. Тыпу, фоткаеш сабаку на вуліцы, а смартфон кажа табе, што гэта не хот-дог? Стопэ, що за нах? Ці разумны алгарытм будзе генераваць для вас відарыскі і тэксты ў розных кутках iOS. Гэтыя фішкі будуць з'яўляцца паступова з сафтварнымі абновамі для iOS 18 на працягу паўгода, а можа нават і больш. Бо Apple не паспела іх зрабіць і нармальна адтэставаць. А інвестарам трэба паказваць, што вось ужо мы ў нагу з часам, штучны інтэлект, нейрасеткі, вось это ўсё бла-бла-бла. Што тычыцца про версіі новага айфона, то ў яго павялічылася дыяганаль дысплея за кошт памяншэння рамак вакол яго. Павялічылася батарэя, новы нейра супер про пупер чып, які зможа і нейрамадэлькі хутчэй ганяць, і AAA гульні з рэйтрэсінгам запускаць. Тэлеаб'ектыў 5X, які быў эксклюзіўным для 15 Pro Max, цяпер уключаны ў абодва памеры iPhone 16 Pro. Вялікай новай функцыяй камеры з'яўляецца захоп відэа ў 4К раздзяляльнасці з Dolby Vision і частатой кадраў 120 у секунду. Важаць такія 5-секундныя ролікі, будь здароў. Всё гэта выйшла 20 верасня, каштуе шалёных грошай, што лепш, пэўна, вас і не пужаць парадкам лічбаў. Як звычайна, карацей. Таму замест набыцця айфонаў лепш падтрымлівайце відзік і яго аўтараў. Вось, праўда, Рудзі вунь амаль паўгода кожны тыдзень гульнявыя навіны як з кулямёта выдае. І тэхнавуку на такі выпуск сыходзіць 10 гадзін, 10-12 чыстага часу па вечарах і на выхадных. Всё, бывайце, наразе.